У планах скончыць аднаўленчыя работы до конца красавіка. Для гомельскага дома-будаўнічага камбіната гэты аб'ект стаў сапраўдным прафесійным выклікам. Падобнага вопыту аднаўлення ў практыцы яшчэ не было. Спецыялістам давялося літаральна ўшываць новыя канструкцыі ў паверхі, якія захаваліся. Аднак, нягледзячы на ўнікальнасць і складанасць задачы, інжынеры і будаўнікі ўпэўненыя ў поспеху. Праект вывераны да міліметра. У канчатковым выніку адноўлены будынак стане адзінай маналітнай кампазіцыяй. Больших сложностей после прохождения экспертизы не возникло. На первом этапе совместно с проектировщиками разработка новых узлов, все вот это вызывали сложности. А остальное это штатная работа. Новые панели, они разработаны по чертежам старой серии. Поэтому вопросов больших не возникло. На аб'екце ўжо прыступілі да ўстройвання новага даху і цеплаізаляцыі фасада. Паралельна з вонкавым ператварэннем дома кіпіць праца знутры. Спецыялісты пракладваюць інжынерныя камунікацыі, рыхтуючы будынак да наступнага чыставога аздаблення. Штодня на пляцоўцы працуе каля 70 спецыялістаў Гомель-Рамбуда. Во второй очереди ведем подготовительные работы по электромонтажным работам, по сантехнике. На сегодняшний день уже у нас готова ливневая канализация, водоснабжение холодное, горячее в подвале. Занимаемся разводкой магистрали отопления, готовимся к монтажу теплового узла. На третий подъезд зашли, уже выполняются работы по замене стояков водопровода канализации, начали с той недели. Сегодня также эти работы ведутся. Таксама сёння спецыялісты прыступілі да монтажу сістэмы ацяплення ў адноўленых кватэрах, пасля чаго ўсе сілы кінуць на чыставую аддзелку. Высокі тэмп і выразная каардынацыя дазваляюць весці некалькі відаў работ, каб як мага хутчэй вярнуць дом у эксплуатацыю.